Press. Registrazione e lettura del, ehm, del discorso di Don Tonino Bello all'Arena di Verona, 30 aprile 1989, in lingua bielorussa, da parte di Anna Sceverdak della Scuola d'Italiano e le due Don Mimo Amato. Устаньте, миротворцы, вас будут называть детьми Божьими. Промова айца Антоніна Белла на арэне Вероні 30 красавіка 1989 года напярэдадні Сусветнай асамблеі ў Базелі. Дарагія сябры, сабраныя ў імя міру, справядлівасці, абароны стварэння на гэтай цудоўнай арэне, дзе на некалькі гадзін бачна незлічоны народ міратворцаў. Я перадаю вам тое ж прывітанне, якое сёння ў дзень Господа і Господа дзён гучыць у нашых цэрквах, дзе сабраны ў імя Айца і Сына і Духа, бачны святы народ Божы. Няхай мір у воскрослага Ісуса будзе з усімі вамі. Народ, які стаіць. І я жадаю, каб з гэтага басейна, які стаў сімвалам небачнага народу міратворцаў, можна было паслаць вялікае прывітанне той незлічонай мностве, якую ніхто не можа злічыць. З кожнай нацыі, расы, народы і мовы, якія будуюць мір у цішыні гісторыі або выгнанні геаграфіі. У натоўпах людзей або ў адзіноце пустыняў, у лясах Амазонкі або ў нечалавечым віры мегаполісаў, на бальнічным ложку або адзіноце манастыра, у праведнасці дзіцячага садка, які прыбаве глобальныя каштоўнасці, або ў пакутах, выкліканых гасцінным станаўленнем для нашых каляровых братоў і сясцёр. Гэта велізарны народ, які цвёрда стаіць. Таму што народ міру – гэта не народ, які пакарыўся. Гэта пасхальны народ, які цвёрда стаіць, як народ адкрыцця. Усе стаялі перад тронам і перад ягнём. Перад тронам Бога. Не перад крэсламі тыранаў або перад металічнымі ідаламі, а перад ягнём. Сімвал усіх тых, каго прыгнятаюць свецкія ўлады, усіх ахвяр зямлі, усіх тых, каго дыскрымінуюць з рацызму, усіх тых, чыя самыя асноўныя права чалавека парушаюцца. Да гэтага нябачнага народу міру з арэны Вероны няхай дойдзе наша салідарнасць, але таксама і наша падбадзёрванне словамі благаславення згодна з перакладам, які замяняе слова «благословленные» выразам «стойце». Станьте, миротворцы, вас будут называть сынами Божьими. Ад абсалютнага монотэізму да трынітарнага монотэізму Бога. Першае, што я хочу вам сказаць, гэта наступнае. Эвалюцыя паняцця міру зведала такое ж узбагачэнне, як у хрысціянскім адкрыцці зведала паняцце Бога. У эканоміі старога запавету абсалютны монотэізм Яхве быў краевугольным камнем усёй гісторыі збаўлення. Затым, калі настала паўната часу, Ісус адкрыў нам, што Бог ёсць мноўства асоб – Айцец, Сын і Дух. Яны так глыбока адчуваюць таварыскавасць адрозніванняў. Гэта значыць, яны існуюць настолькі унікальна адзін для аднаго, што ўтвараюць аднаго Бога. Адзін за адным заўсёды стварае адно. Адзін Бог у трох асобах – гэта формула, з дапамогай якой мы, хрысціяне, выказваем галоўную таямніцу нашай веры. Такім чынам мы перайшлі ад абсалютнага монотэізму да трынітарнага монотэізму Бога. Тое ж самае адбылося з мірам. Мы дасягнулі паўнаты часу, і наша сумленне ўвайшло ў перакананне, што мір сёння напярэдадні звязаны са справядлівасцю і абаронай стварэння. Мы перайшлі, так бы мовіць, ад абсалютнага монотэізму да трынітарнага монотэізму міру, ад абсалютнага монотэізму да трынітарнага монотэізму міру. Усё гэта стварае скандал. Гэтак жа, як Ісус стварыў скандал, калі абвясціў сябе Сынам Божьім.
Настолькі, што яго забілі. Пакуль мы казалі пра мір у нашых церквах, стагоддзямі ніхто не пратэставаў. Калі на падставе слова Божьага была выяўлена цесная сувязь паміж мірам і справядлівасцю, уплывовыя абурыліся. Казалі, што прарок хацеў панаваць над царом. Гэтак жа, як падчас суда над Пілатам натоўп абвінаваціў у Ісуса ў жаданні панаваць над Цэзарам. Сцвярджалася, што звязванне дыскусій пра мір, а значыць і пра вайну, з дыскусіямі пра перакручаную эканоміку, якая дамінуе ў свеце, пра прыбытак, максімізацыя прыбытку, пра запазычванасць краін трэцяга свету, пра расце, разрыў паміж поўначчу і поўднем, пра пастаяннае парушэнне правоў чалавека, азначае гуляць ролю выгадных ідыётаў. Такім чынам, справядлівасць, пастаўленая самім Богам побач з мірам, як яго натуральны партнёр, на жаль, працягвае выклікаць больш падазрэнняў, чым скандалу, калі як ставіць нават як прыметнік побач з вайной. Настолькі, што мы ўсё яшчэ гаварым пра справядлівую вайну. Гэта сапраўды ненатуральнае суіснаванне. У паўнаце часу. Дарагія сябры, нават калі гаворка ідзе пра мір, паўната часу настала. І гэтак жа, як у паўнаце часу Ісус, наш мір, адкрыў нам айцоўства Богу, нашу справядлівасць, а таксама адкрыў нам Духа, які ёсць Господам і дае жыццё кожнаму стварэнню. Так і сёння мы маем прывілей разумець, што абвяшчэнне міру завяршаецца не толькі барацьбой за справядлівасць, але і абавязацельствам абараняць стварэнне. Ахова навакольнага асяроддзя – гэта не апошні вынаход нашых хітрых, наракаючых шляхоў або нашых стратэгій дасягнення кансэнсусу. Гэта не падміргванне сучасным тэндэнцыям. Хутчэй, гэта першапачатковая задача, якая ляжыць на нас, як на партнёраў Святога Духа. Каб зямля магла перайсці ад хаосу, гэта значыць ад пазяхання нуды і смерці да космасу. Гэта ж значыць да стану празрыстасці і ласкі. Праз 8 дзён мы будзем азначаць свята Пяцідзясятніцы і паўтараць заклік: «Пашлі Духа Твайго, Господі, і ўсё будзе адноўлена, і Ты абновіш аблічча зямлі». Аблічча зямлі. Зямная кара. Скура гэтай нашай зямлі, знявечаная забруджваннем, састарэлая нашымі маніпуляцыямі, апагадненая нашай прагнасцю. Ну гэтая скура стане свежай, як скура падлетка. І спраўдзіцца цудоўная інтуіцыя Ісаі, які, нават змяніўшы парадак, звязаў абарону стварэння, справядлівасць і мір. Дух з вышыні выльецца на нас, і пустыня стане ўрадлівым полем. І праведнасць будзе ў садзе, і плод праведнасці – мір. Такім чынам, пустыня стане садам. У садзе вырасце дрэва праведнасці. Плод гэтага дрэва будзе мір. Цікава. Ці магчыма, што гэтае трынітарнае бачанне міру, так трывала заснаванае на падмурках Святога Пісання, так цяжка распаўсюджвалася нават у нашых цэрквах? Адказ просты. Калі толькі цяпер мы перайшлі ад абсалютнага манатэізму міру да трынітарнага манатэізму, гэта таму, што мы сапраўды дасягнулі паўнаты часу. Што не азначае, што дыскус цяпер усталяваны. Зусім наадварот. Гэтак жа, як трынітарная дыскусія пра Бога ў першыя 10 стагоддзяў хрысціянства была прадметам многіх спрэчак, узніклі многія спрэчкі і адзначалася шмат сабораў. Такім жа будзе і трынітарная дыскусія пра мір. Нікея, Канстанцінопаль, Эфес, Асізі, Базель, Сеул. Мы хочам вітаць у гэты момант звяродскае арэнне дэлегатаў італьянскіх цэркваў, якія будуць знаходзіцца ў Базелі 16 па 21 мая. І менавіта таму, што мы ўсведамляем важнасць гэтай падзеі, мы хочам вітаць іх з тым жа энтузіазмам, з якім вернікі першых хрысціянскіх супольнасцей віталі сваіх біскупаў, калі тыя адпраўляліся на вялікія сусветныя саборы. Гэта якасны скачок, выкліканы цяпер вядомай фразай Банхіфёра «Адважайцеся быць у міры праз веру».
Нас кранае тэкст, які вялікі сведка Воскрослага напісаў у 1934 годзе, і які стаў для нас папярэджваннем. Няма шляху да міру, які праходзіць праз бяспеку. Насамрэч міру трэба адважыцца. Гэта вялікая рызыка і ніколі не можа быць гарантаваны. Мір – гэта супрацьлегласць гарантыі. Патрабаваць гарантыі азначае не давяраць, а гэты недавер спраджае новыя войны. Шукаць упэўненасці азначае жадаць схавацца. Мір азначае цалкам даверыцца запаведзі Божай, не жадаць ніякіх гарантій, а аддаць гісторыю народа ў рукі ўсемагутнага Бога. У якце веры і паслухмянасці. Хто адкажа на заклік да міру, каб свет пачуў, каб ён быў вымушаны слухаць? Толькі святая царква Христова можа гаварыць так, каб свет з крыгучымі зубамі пачуў слова міру, і народ узрадаваўся таму, што царква Христова, імя Христа, забірае зброю з рук сваіх дзяцей і забараняе ім весці вайну, і заклікае мір Христа на падманлівы свет. Устаньце, тады будаўнікі міру, не бойцеся, не палохайцеся дысертацыі, якія адкідаюць фундаменталізм жадання схапіць першыя плады валадарства у тут і сёння гісторыі. Разважанні пра разбраенне, пра дэмілітарызацыю тэрыторыі, пра барацьбу за змену медаляў развіцця, якія выклікаюць залежнасць, голад і беднасць на глобальным поўдні, а таксама разбурэнне прыроднага асяроддзя з'яўляюцца унутранай часткай нашай веры. З часоў зыходу праца вызвалення прыгнечаных з-пад ярма сучасных фараонаў больш не з'яўляецца чужой слова Господа. Мужнасць. Мы не павінны маўчаць. Пераследуемыя страхам, што наша паўстанне супраць беззаконня, якія прыгнятаюць бедных, будзе названа гарызанталізмам. Ісус Христос, які даследуе сэрца, якога мы ніколі не стамляемся маліць, ведае, што наша любоў да найменшых супадае з нашай любоўю да яго. Калі ў нас няма сілы сказаць, што зброю не толькі нельга прадаваць, але нават не трэба вырабляць, што палітыка блакад несправядлівая, што пабачэнне даўгоў краін трэцяга свету – гэта проста першапачатковы ўзнос на выплату нашага доўга 2/3 свету, што логіка аднабаковага разбраення не так ужо і супярэчыць евангельскай, што адкрыты не гвалт – гэта крытэрый хрысціянскай практыкі, што пэўныя формы пярэчанняў з'яўляецца знакам большай любові да зямнога горада. Калі ў нас няма сілы сказаць усё гэта, мы застаемся тлеючымі кнотамі замест велікодных свечак. Мы стараемся на гэта, як і слова Ванхіфёра ў Базелі. Мы хочам гаварыць з гэтым светам і казаць не паўслова, а цэлае слово. Мы павінны маліцца, каб гэтае слово было дадзена нам. І мы будзем маліцца. Сапраўды, менавіта з арэны Вероны ў гэту цудоўную вясновую вячэрню мы хочам пачаць вялікую сямідзённую малітву у падрыхтоўцы да пяцідзясятніцы, якую мы будзем адзначаць. C'è una fondazione sui plinti saldi della teologia. Ho detto siamo giunti alla pienezza dei tempi.
Vedete, finché per secoli e secoli nelle nostre chiese abbiamo parlato di pace, nessuno ha contestato. Pace, il monoteismo assoluto della pace. Quando sulla scorta di Isaia si è scoperta la stretta parentela che c'è tra la pace e la giustizia, si sono scatenate le censure dei potenti. Si è asserito e si continua ad asserire che collegare il discorso sulla pace e quindi il discorso sulla guerra con i discorsi sull'economia perversa che domina il mondo, sul profitto, sulla massimizzazione del profitto, sui debiti del terzo mondo, sulla crescente divaricazione tra i nord della terra e i sud, significa fare la parte degli utili idioti. La giustizia collocata da Dio stesso accanto alla pace desta più sospetto di quanto non desti scandalo collocata accanto alla guerra, tant'è che si parla ancora di guerra giusta. Questo sì che è principio di adulterio. Si completa, oltre che con la rivelazione della giustizia, anche con la rivelazione della salvaguardia del creato. Quello della tutela dell'ambiente non è l'ultimo ritrovato della nostra furbizia brontolona o delle nostre strategie di consenso, ma è un compito primordiale che ci sovrasta come partners dello Spirito Santo affinché la terra passi dal caos, cioè dallo sbadiglio. Caos significa sbadiglio di noia e di morte, passi dal caos al cosmos, cioè alla situazione di trasparenza e di grazia e di bellezza. Ecco perché siamo partners dello Spirito Santo in questo. Tra 8 giorni noi celebreremo la festa di Pentecoste e ripeteremo l'invocazione: manda il tuo Spirito, Signore, e rinnoverai la faccia della terra. Vedete il collegamento? Rinnoverai la crosta della terra, il volto della terra, tu, Spirito di Dio, la faccia della terra, la pelle di questa nostra terra deturpata dagli inquinamenti, invecchiata dalle nostre manipolazioni, violentata dalle nostre ingordigie, diventerà fresca come la pelle di un adolescente e si realizzerà quella splendida intuizione di Isaia che dobbiamo leggere tutti intera. Formidabile, il capitolo 32, nei versetti 15-17. Isaia, che addirittura, invertendone l'ordine, aveva collegato insieme salvaguardia, giustizia e pace. Sentite, che è una rivelazione anche per chi da tempo e tempo legge la Bibbia. Dice Isaia: sarà infuso uno spirito dall'alto. Allora il deserto diventerà un giardino e la giustizia regnerà nel giardino e frutto della giustizia sarà la pace. È bellissimo. Viene lo Spirito di Dio, il deserto diventa un giardino, nel giardino spunta l'albero della giustizia e frutto della giustizia è la pace. Invertiti i 3 elementi, però è una visione straordinaria.